Распачынаецца новы дзень, і я вас з ім вітаю. Час пракладаць новыя маршруты. Спадзяюся, вы не застанецеся на абочыне, а складзеце нам кампанію. Сёння рушым наперад у мінулае Чэрвеньскага раёна. А ў поле верба, пад вярбой вада, там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Мы дабраліся вёска Іванічы Чэрвеньскага раёна. Тут будзем назіраць за піліпаўскімі вячоркамі. А я, ў сваю чаргу, паспрабую даведацца, што захавалася ў памяці мясцовых жыхароў пра мінуўшчыну паселішча. Хлопец да вады, дзеўка да вады, пастой, пастой, дзяўчыначка, дай каню вады. Пастой, пастой, дзяўчыначка, дай каню вады. Рада б я стаять, каню вады дать, мае бусенькія ножачкі холодна стаять. А ў полі вярба, пад вярбой вада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Сережа, привет. Рад тебя видеть. Слушай, привет. Я, во-первых, хочу сказать, что очень крутая аранжировка. Я бы с удовольствием, наверное, даже ее для себя забрал и написал бы какие-то другие слова. Но мы сейчас все это сделаем здесь, в рамках этого проекта. Спасибо за комплимент. Очень старался. Давай посмотрим, что у нас получается. Да. Поехали с самого начала. Первый куплет. Да, давай. Мінуў час тае нашай вандроўкі ў Іванічы. Сёння збіраемся разам у мінскай студыі, каб паслухаць фальклорны гурт «Вечарына», паназіраць за працэсам пераўтварэння кудзелі і перараджэння старой народнай песні. Апошнім у прыватнасці зоймуцца наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і спявак Сяргей Лапкоўскі. Сяргей Лапкоўскі – выканаўца, шоумен, тэлевядучы, саліст гурта «Цвет алоэ». У 2007-м скончыў Беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт імя Максіма Танка. У тым жа годзе гурт «Цвет алоэ» прадставіў нашу краіну на фестывалі «Саюзная дзяржава» у Ростове-на-Доне. Праз год музыкі сталі фіналістамі конкурсу «Новая хваля». У 2015-м Сяргей Лапкоўскі дэбютаваў сольна з песняй «Цябе тут няма». Ну что, девчатки, порабілі всю уже работу полевую. Треба браться нам за кужель, прасти. Надо ж много нам напрасти. Теперь же и ночи долгие, филипповские. Филипповские. Ой, я чула, бабулька моя говорила, что на один рушник треба 1,5 километра ниток. Ой, так это же девчата, мусишь матков спять гэтакие. Ой, Валя, столько работы. Валечка, а я ж была у Ларисы, так бачила яе постілку на ложку. Белая основа и ружовые кветки поют. Вот ты бачишь. Так уже в душу мне влезли, так захотелось выткать. Давай попробуем с тобой. Давай, давай. И треба ж их кончить будет до чистого четверга. Каб кросны ў хаце ў вялікані не стаялі. Каб хата была чистая. Будем стараться, девчата. Трэба ж вымыть хату. Убираем, усё убираем. Лёш трэба перажлукціць усё. Ой, каліна, ой, маліна, в речке талая вода. Расскажу я вам, подружки, як попала я сюда. Расскажу я вам, подружки, як попала я сюда. Ой, кто-то стукает. Паходжаннем назвы вёскі Іванічы відавочнае. Кажуць, першыя перасяленцы тут былі выключна Іваны. Нават зараз, у якую хату не зайдзі, абавязкова сутыкнешся з Іванам. У 1909 годзе тут было адкрыта земскае народнае вучылішча, якое наведвалі 64 хлопчыкі і ўсяго 7 дзяўчынак. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі на яго базе стварылі працоўную школу першай ступені. Для школы ўзвялі новы будынак. З 1926 года працавала бібліятэка. Девчата, к нам гости завітали, суседки пришли. Может, разом будете спевать песни? Ой, мы рады, мы рады. Проходьте, девчата, проходьте. Добрый вечер, девчатки. Мы шли далей, але бачым, агеньчык горит. Думаю, завітаем к вам. А нам место будете расположить? Проходьте, девчата. Садися, кумочка. Ой, выбачайце мяне, што спазнілася, але ж я не з пустымі рукамі. На піліпаўскія вячоркі яны доўгія, а я вырашыла, бо цэлую ноч пякла каравай з хлеба. Ой, дзякую, Лариса. Девчаточки, вы же все мне, суседочки, дорогие, ды теточки, допомагали жито убирать, и господар твой моему помог. И на жорнах усю эту муку злупить. Ну, позвала, дык зрабіць. И пришли помогчи тебе. Тады уже в конце вечерку поспитаем, бо хлеб, гэта ж хлеб, а все разом робили, и как мне ваша помощь, не ведаю, як бы я справилась. Дякую, дякую. Ну, давайте. Дякую, дякую, Лариса. Жито в полі, жито в полі, жито два сеяли, ну, а мать своим сыном тихо размовляли. Жито мати, жито не полола, як же девку не любить, я на черноброва. Жито в полі, жито в полі, жито не пшеница, як же девку не любить, я на чаровница. А давайте вернемся на пэўны час з Іванічаў сюды ў Мінск. Дарэчы, піліпаўскія вячоркі яшчэ маюць некалькі назваў. Папрадухі, кудзелькі, вечарушкі, з якіх і вынікае іх сэнс. Дзяўчаты ды кабеты збіраліся ў пост, каб разам папрасці. Бо ў калектыве і праца не цяжкай падаецца. А вось наколькі лёгка ідзе працэс пераўвасаблення народнай песні у аранжыроўшчыка Арцёма Кандратюка і выканаўцы Сергея Лапкоўскага, разам і пацікавімся. Мы с минусом сможем писать или тебе плюс надо? Ну, мне, наверное, даже сбивает. То есть первый куплет начинаем сразу так. Тихонечко, аккуратненько, красивенько. И уже дальше с развитием. А в поле верба, под вербой вода. Там ходила, там гуляла девка молода. Зеленая жито зелена, хорошие гости у мяне. Зеленая жито девки жнут, хорошие гости мяне ждут. Зеленая жито девки жнут, хорошие гости мяне ждут. Зеленая жито зелена, хорошие гости у мяне. Зеленая жито примяжи, хорошие гости от души. Зеленая жито примяжи, хорошие гости от души. Зеленая жито зелена, хорошие гости у мяне. Зеленая жито да я весь, тут собрался род мой увесь. Тебе дать, вот расскажу вам про наш обычай, як замуж выдавали. Сколько ж треба было попрацавать, каб наложить целый кухар приданного себе. И мать помогала, и бабуля, и вся родня помогали ее ложить. Вот на вяселле треба обвязать молодой хростных Бацькоў, сваіх, маладога, потым сватоў усіх і радню жаніхову. Свякруха хацела ўведаць, ці добрую ж нявестку прывёў сын у хату. І рабіла жердачку на куце і вешала невестка свае вышыванкі. Трэба было до 20, чтоб рушников. Если 20, то это уже и добрая, и працавітая, богатая и богатая уже до невеста. 30, так и сусім знатная Да, у сяле будзе. Так. А бывали такие девки хитрые, побегают по суседкам, назбирают рушников и выхваляются, напозычают, да. Як сведчаць тутэйшыя жыхары, дакладны час узнікнення вёскі Іванічы невядомы, але мяркуецца, што заснавана яна была падчас айчыннай вайны 1812 года. У пісьмовых крыніцах вёска згадваецца з 19 стагоддзя. Дакладней, паводле перапісу 1897 года яна ўваходзіць у склад Кліноцкай воласці і Гуменскага павету Мінскай губерні. На 51 двор тут прыходзілася 306 жыхароў. Працавалі царкоўна-прыходская школа, хлебазапасная крама. В этом годе дал нам Бог хорошее надворье, дык и лен боробился. Уродилось и жито, и огород. И посеять его, и прополоть тады. А тады ж порвать вельми тяжко як. И все же женщины робили. Да, это посеять только мужики только помогали. Мужчины только сеяли. А тады ж перевести тоже домов покулю это все у гумного да у хлявы. Каб оббить и праником оббить. И на терницу потерти. Да так потерни, ага. Потерти. А тады бо недавно ще у кострищицу шевороки только пожили покуль на этой, на тернице покуль обвешать кострицы. Да. Мали девчата в этом годе кузелю шмат наробили. Работы много. Нам на всю Пилиповку хопить. Там за лугом зелененьким, там за лугом зелененьким брала вдова лен драбненький, брала вдова лен драбненький. Я нарвала, выбирала, я нарвала, выбирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василю сено косит, там Василю сено косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить. Мы яшчэ пагасцюем у Іванічах, а пакуль робім невялікі перапынак. Хачу сказаць, што раней абавязкова на піліпаўскія вячоркі завітвалі хлопцы. Для іх забаваю было скінуць шнура з калаўрота, падпаліць кудзелю, напужаць дзяўчат. Напрыканцы, калі хлопцу дзяўчына даспадобы, ён праважаў яе дамоў, нёс яе прасніцу. Калі ж дзяўчыне хлопец, як кажуць, не паказаўся, то яна не дазваляла несці сваю прасніцу. А цяпер паназіраем, ці ў згодзе працуюць у студыі гуказапісу Арцём Кондратюк і Сергей Лапкоўскі. Там ходила, там гуляла девка молода. Стоп. Отлично. Давай дальше пока. Потом, если что, да, там. Молода. Хлопец, да. Опоздал. Сразу, да? Да. Та-та-ра-та-ра-дай-да. Хлопец да воды. Хлопец да воды и девка туды. Посылала меня мать, посылала меня мать, посылала меня мать, яровое жито жать. Посылала меня мать, яровое жито жать. А я жито не жала, а я жито не жала, а я жито не жала, в борозенце лежала. А я жито не жала, в борозенце лежала. Борозенка, узенка, борозенка, узенка, борозенка, узёнка не поместилася, баразёнка узёнка не поместилася. Не то, что наша господыня. Но наша-то господыня явно, что она в баразёнце-то не лежала. Ее не было коли лежать, столько на столько рушников. Столько украшений, столько всего. Девчата, это ж рушники не одни мои. Вот это я мама мне дала. А тут вот этим вот рушником меня свекруха встречала с мужем первый раз, с хлебом, солью. А это бабуля подарила. Ну, а эти рушники вот я сама. Кто подарил, кто на день рождения принес. А мы па-ранейшаму ў Іванічах Чэрвеньскага раёна. Як кажуць, некалі тут, у лесе, непадалёк ад вёскі, быў панскі маёнтак, дзе стаяла царква. Дагэтуль тое месца завецца царковішча. Некалі славіліся тутэйшыя жыхары як майстры ганчары. Нават быў пабудаваны цагляны завод, дзе апроч цэглы выраблялі посуд для гаспадарчых патрэбаў. Падчас Вялікай айчыннай вайны ў навакольных лясах размяшчалася першая мінская партызанская брыгада. У ліпені 43-го гітлераўцы спалілі вёску. Загінула 19 жыхароў. На наш час у цэнтры Іванічаў маецца помнік-абеліск ва ўшанаванні памяці землякоў, што аддалі жыццё за радзіму, а на ўскрайку помнік стэла ў гонар першай мінскай партызанскай брыгады. А яшчэ ў мяне, девочки, самы дарагі рушнічок такі. З гэтым рушнічком прыйшла первый раз бабулька моя. Моего первенца купать. Вот я его хороню. Ну, хороню. И внучка это ж передавался по наследству. Ну, видать, что тоненькие такие. Ну, давайте. Поле озерушка, там плавала вядерушка, сосновые клепки дубоводница, не чурайся мое сердце. Сосновые клепки дубоводница, не чурайся мое сердце. Я плавала с водою, трое суток над водою. Выйди, девчина, выйди красиво, поговорим мы с тобою. Выйди, девчина, выйди красиво, поговорим мы с тобою. Я бы рада выходить, с тобой речи разводить. Я жить не люблю на правой руке, я боюсь разбудить. Я жить не люблю на правой руке, я боюсь разбудить. Ой, девчина моя люба, отвернися, хоть не люби. Буду солять, буду стрелять с-под зелененького дуба. Буду солять, буду стрелять с-под зелененького дуба. Ой, казача молоденький, тебе коник вороненький. Щаблай, коня, съезжай с двора, ты не мой, а я не твоя. Съезжай, коня, съезжай с двора, ты не мой, а я не твоя. Вот. Вось мусіць, дзяўчаткі, нам ужо трэба збірацца паціху на сваю старону. Там уже и месячка вон Ну, засвяціла. ці хто бытка закончыў сваю якую работу сёння, а? Вот мы уже Девчатки, завтра ж приходите ко мне на вечерки, я буду вас ждать. Завтра до вас идем. До нас. А мы, Варя, с тобой, соседочка, придем завтра подлогу помыем. Надо очередь помочь. наша с Мы что, тобой. натоптали тут Мы ж уже? молодейшие с тобою, Вам так что ближе, давай так вы и ближе, Ну, и мы збирайтеся придем. помаленьку, але, дзяўчаткі, ведаеце, першым пойдам трэба пакланіцца нізка ў поясе гаспадару нашаму і гаспадыні за то, што прыюцілі нас, тут далі нам месца ў цёпленькай хаце. Так, то ж терпенье трэба. Так. Во. Сережа, мы дошли до третьего куплета. Это круто. Смотри, здесь в третьем куплете надо спеть сначала тихонько, как будто поешь ребенку колыбельную. Или шепчешь любимой на ушко. Купляй ты мне, а купи себе. Я у мяне ёсць тата з мамкаю, яны купяць мне. И потом на октаву выше, да. Тата з мамкаю, яны купяць мне. Да. У мяне ёсць тата з мамкаю, яны купяць мне. Сережа, спасибо тебе, записали. Вось так удала і плённа мы з вами бавілі час сёння. Пабывалі на піліпаўскіх вячорках, паназіралі за працэсам апрацоўкі льну, паслухалі песні. За гэты час адна з іх загучала на новы сучасны лад. Слухаем «А ў полі вярба» ў выкананні Сергея Лабкоўскага і, канешне, сустракаемся праз тыдзень. Будзем вандраваць па знакавых месцах нашай краіны і знаёміцца з агульнымі нацыянальнымі здабыткамі. Убачымся! А ў полі вярба, пад вярбой вада, там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Там хадзіла, там гуляла дзеўка малада. Хлопец да вады і дзеўка туды. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Чакай, чакай, дзяўчыначка, дай каню вады. Рада б я чакаць каню вады даць, мае босенькія ножачкі холадна стаяць. Мае босенькія ножачкі холадна стаяць. Я куплю паршу, ножки обкручу, я с тобою, дзяўчыначка, гаварыць хачу. Я с тобою, дзяўчыначка, гаварыць хачу. ты мне, а купі сабе. У мяне ёсць тата з мамкай.